Можа, вы і не паверыце, што гэта ўсё праўда, але ці так яно было, ці не так, спрачацца не буду. Скажу проста, гэтая крынічка, напэўна, частавала сваёй вадой яшчэ вашых дзядоў, прадзедаў. Яе вада — найчысцейшыя слёзы вясновай хмары, што ад узнікнення света ходзяць над зямлёю такімі прыгожымі чародкамі. Яе беражкі — аксамітныя межы. З-пад гэтых аксамітаў зяе золата жоўтых пяскоў, а тыя землі, што ляжалі побач, колькі хараства, колькі мудрага задумлення было ў іх. Не дзіва, што тут каля крынічкі кіпела жыццё. Бо кожнаму хацелася стаць бліжэй да вады, каб палюбавацца на сваё ўласнае хараство ў яе люстры. Як гэта любілі рабіць прыгожыя краскі. Другім хацелася паслухаць цікавую музыку, якую складалі дробненькія хвалькі, скачучы з каменьчыка на каменьчык. Трэція блукалі тут, каб крыху адпачыць у прахладзе бліскучых хваль. Чацвёртыя гарнуліся сюды, проста гледзячы на другіх. Але крынічка была такая сціплая, такая сарамяжлівая, што нават не звяртала ўвагі на сабе самую і ніколечкі не ганарылася сабою. Цякла і цякла сабе туды, куды несла яе незнаная сіла, нават і не думаючы пра тое, якую важную ролю аб'яднання жыцця выконвала яна. А тая гара, што дала ёй пачатак жыцця, пазірала на яе з любасцю і гордасцю маці. Часамі яе жоўтыя камяністыя схілы асвятляліся такою радасцю, такою усмешкаю задавалення, што ўсім рабілася лёгка, добра, ціха, мірна. Найчасцей гэта здаралася тады, калі ўсё вакол пачынала абуджацца пасля ночы. З-за далёкіх рубяжоў зямлі, дзе неба так нізка нахіляецца да яе, уздымалася залатая карона. Яе агнявістыя бліскучыя праменні, як стрэлы, разляталіся па зямлі і па небе. Лясны жаваранак і салавейка ў цяністых кустах стараліся навыперадкі павітаць сонейка першымі. І песні іх дрыжалі прыгожай музыкаю ў хвалях паветра ціхай раніцы. І цяжка было сказаць, хто з іх лепей спявае. Але часы змяняліся, і часамі нейкі смутак ахопліваў гару. Только яна агорталася сіваю намёткаю і абнесшым моцным тужам. Ніхто не ведаў, якія прычыны засмучалі гэтую добрую горку. А гара маці, як відаць, думала аб дальнейшай долі сваёй дачкі. Чулае матчынае сэрца адгадвала тое, чаго так часта не можа прадбачыць нават сталы розум, збагачаны веданнем з'яў і умовах жыцця. «Эх, дачушка, дачушка, — уздыхала гара. — Чаго, матулечка, ты так цяжка ўздыхаеш? — пытала крынічка. Эх, любачка, ты яшчэ мала жывеш на свеце і шмат чаго не цяміш, блазніца. А я, стоячы тут з незапомных часоў, навучылася бачыць тое, чаго не бачыш ні ты сама, ні гэтыя пышныя, крыху надзіманыя дубы, ні наогул усё большыя і меншыя тутэйшыя жыхары. Толькі людзі, і то не ўсе, а самыя сталыя, самыя разумныя з іх, што пільна і пранікнёна ўглядаюцца ў кнігу жыцця зямлі, могуць трошкі разбірацца ў гэтых справах. Што ж ты хочаш сказаць, матуля? Мілая дачушка, даўно я заўважаю, што ў зямлі дзеецца штось нядобрае. Чуе маё сэрца, што нейкая сіла рыхтуецца павесці цябе па другой дарозе. А што ж можа рабіцца ў зямлі? — спытала здзіўленая і зацікаўленая крынічка. Зямля такая спакойная, нерухомая, як быццам зусім закаменела і застыла. Слухалі травы, слухалі краскі, слухаў роднік і лазня. Птушкі, нават салавейка прыпыніў сваю песню і прыслухоўваўся да гэтай размовы. Усім здавалася, што нікога на свеце няма разумнейшага за крынічку, бо аб такіх цікавых і мудрых размовах гаманіла з імі яна. А тут і крынічка шмат чаго не ведае, і ўсе замерлі. Так уважліва слухалі яны гэтую гаворку. Эх, неразумнае дзіцятка, — сказала гара. Гэта толькі павярхоўнаму воку не відно нічога. Зямля жыве, у яе жыцці многа-многа змен. Толькі ж яны выяўляюцца так павольна, так непрыметна. І на першы погляд здаецца, што яна скончыла кола свайго існавання. А ты вазьмі вецер, чаго толькі не робіць ён. А гэтыя прыгожыя хмаркі, што любяць так часта прапаўзаць над намі, каб адбіцца ў люстры тваёй чыстай вады, а іншыя, схаваныя ў нетрах зямлі сілы. Але не ў гэтым справа. Пра гэта мы пагаварым другім разам. Справа ж тым, што цябе хочуць павярнуць на другую дарогу. А чым жа, матуля, гэта кепска? Ну, пайду і пабягу ў другіх берагах. Скажу табе, родная, мне і самой хацелася паглядзець на другія краіны белага свету. Засмуцілася старая гара, пацямнелі яе прыгожыя схілы, бо вечар павольна апускаўся на зямлю, і за далёкімі пагоркамі хавалася сонца. «Я мушу перасцерагчы цябе, дачушка, — зноў сказала гара. — Наперад ты добра падумай і ўжо тады выбірай свой лёс. Ніхто, дачушка, не зможа стрымаць твайго жадання. І ты пойдзеш туды, куды цябе так цягне твая цікавасць. Ты пойдзеш у другі бок, у другія краі прынясеш сваю воду. Праўда, ты спаткаеш шмат малых з'яў, угледзіш тое, што табе і не снілася. Але памятай, дачушка, успомніш ты сваю старую матку, успомніш аксаміты тваіх беражкоў і залатое сваё дно. І моцна-моцна пацягне цябе сюды, бо сярод чужынцаў ты згубіш свой воблік, сатрэшся з твара зямлі. А я тут буду стаяць адна, і туга разлукі з табою высушыць маё сэрца. Ты паглядзі, вунь там, бачыш, стаяць горы, а на іх расце лес. Гэта ўсё мае сваячкі, і не сягоння-заўтра яны таксама, як і я, дадуць пачаткі новым крынічкам. Яны будуць бегчы сюды, і калі б ты пачакала, дык яны зліліся б з табою. Нахіл зямлі якраз ідзе ў гэты бок. Тады б вы сталі магутнаю ракою, і ў гурце вам было б не страшна каціцца ў свет. Вас ніхто не адалее, і вы не страціце сябе на чужыне. Вы б пажывілі ўвесь гэты край, ён стаў бы багатым на зайздрасць чужынцам. І яшчэ скажу табе адно. Калі ты пачуеш, як задрыганецца зямля, дык хутчэй, як мага, старайся перарэзаць, перабегчы абвал, які ляжа ўпапярок тваёй дарогі. І ты пацячэш па старым жлобе. А не зробіш гэтага, дык ужо будзеш прымушана звярнуць на другую дарогу, куды цябе горне гэтае няяснае, такое павабнае жаданне навіны. Вечар даўно кінуў намётку шараватага змроку на заціхаючую зямлю. Гара маўчала, ціха разважаючы аб чымсьці. Поўны месяц устаў на небасхіле, усміхнуўся бы той падарожны, страціўшы надзею на добрую долю. Яго таемны і тужлівы водблеск разліўся над ціхімі разломамі зямлі і неба. Крынічка ўсё бегла, гнала хвальку за хвалькай, поўная задумнення. Булькала і звінела, як музыка, зачароўваючы зялёныя беражкі. Залатыя мары снаваліся над прыхілёнымі галоўкамі прыгожых красак. Месячык падплыў яшчэ вышэй і кінуў сваю красу ў лона крынічкі і зачараваў яе. Цяпер ёй яшчэ мацней хацелася ісці далёка, бо ёсць невыразнае хараство ў гэтых прыгожых далях, у гэтых няясных прываннях да невядомага. Прыгожыя мары і туцені раптоўна перабіліся. Крынічка пачула, як пад ёю задрыгнулася зямля, цяжкая глыба адарвалася ад гары маткі і загарадзіла ёй дарогу. «Я не праб'юся, я не праб'юся, — прашаптала крынічка. «Хутчэй, хутчэй, дачушка, ты здолееш прабіцца!» Змачаны любасцю і страхамі перад дарагой стратай, трывожна казала гара. «Я не праб'юся, што ж, на новую дарогу!» І ў другі бок пабегла крынічка. Заплакала гара буйнымі росамі, асірацела старая гара. Пераляцеў кудысь салавейка, пасохлі прыгожыя краскі, і жоўтымі пяскамі засыпаў вецер прыгожую дарожку крынічкі. Нарадзіліся і пацяклі другія крынічкі, утвараючы новае жыццё, а гэтае, калі шумлівае і вясёлае месца пачало заміраць і глохнуць. І толькі гара з абветранымі схіламі яшчэ сведчыла аб даўнейшых часах поўнага жыцця. Нават трава не расла тут, і толькі непатрабавальны сівец, які прывык да цяжкіх умоў жыцця, сям-там раскідаўся крупінамі па гары. Прайшоў час, была раніца. Сонейка пачынала новы дзень. Ціха ўздымалася над лагчынамі туман. Крычалі дзесь гусці, веснавы жайварак ужо снаваў у небе і вітаў яснае сонца. Ён так і застаўся тут, каля гэтай гары сіраты, і толькі адзін разганяў яе журботу. Часамі усмешка засмучанай радасці асвячала яе жоўтыя схілы. Скончыўшы песню, жайваранак сеў на камень, што ляжаў на самым верасе гары, і сказаў: «Паслухай, маці, а да цябе госці прыйшлі». Толькі яны баяцца зірнуць табе ў вочы. На крупінках хасціўца блішчалі, як слёзы, буйныя кроплі расы. «Ах, мілая матуля, — загаманілі кроплі, — мы прыйшлі, бо вельмі ж смуціліся па табе ў далёкіх невядомых краях. Мы часткі тваёй роднай крынічкі, што цякла з твайго сэрца. Даруй жа нам, матка, што мы не паслухалі цябе». І расказалі аб сваім бадзянні. Аб чым маглі расказаць яны, падумайце самі. Ражам сказала: «За тое, што вы не паслухалі свае маткі і кінулі сваю радзіму, вы будзеце вечна кружыцца па свеце і ніколі не забудзеце свае жальбы па родных кутках, і нідзе не будзеце мець вы прытулку на свеце». Прыгрэла сонейка, заззялі кропелькі дарагія.